Калі вы хочаце пачуць сапраўдны беларускі рэп, вы проста абавязаны ведаць гэта імя. Земан. 16 красавіка 2026 года гэты мастадонт тутэйшага хіп-хопу вярнуўся з новым паўнафарматным альбомам «Калектыўны захад». Мы живем на мяжы, тому мы такие. Живем на мяжы, тому мы такие. Живем на мяжы, тому мы такие. Гэта 12 трэкаў і 43 хвіліны чыстага, канцэнтраванага андэграунду, які не пакіне абыякавым ніводнага фаната старога добрага гучання. Першае, што кідаецца ў вочы і вушы, гэта каласальная праца над саундам. Амаль праз увесь альбом чырвонай ніткай праходзіць удзел DJ Gulfstream. Калі вы побач, то і мы не адны, а ўсё, што мы маем, гэта толькі 3 дні. Усё, што мы маем, гэта толькі 3 дні. Ягоныя фірмовыя біты, скрэчы і брудная атмасфера суправаджаюць нас ад стартавага трэка «Мяжа» да такіх магутных рэлізаў, як «Лепшым за нас», «Жыццё» і «Той бок». Гэта шчыльны, брутальны бум-бэп вуліц, выкананы на найвышэйшым тэхнічным узроўні. Земан не эксперыментуе з танным трэпам, ён робіць стыльную класіку. Мы беларусы, дзеці, мы як на зямлі трава. Не засталося месца ў свеце, дзе нас няма, дзе нас няма, дзе нас няма. Асобная ўвага гасцям на рэлізе. Трэк «Чин-чин», запісаны разам з Angst Belarus і DJ Gulfstream, гэта проста неймаверны рэп-маніфест і адзін з галоўных хедлайнераў альбома, які хочацца ставіць на паўтор. А вось у трэку «Сублімацыя» да каманды далучаецца выканаўца лайтовы, што дадае альбому асаблівай, крыху больш мяккай і глыбокай начной атмасферы. Увечары па працы, на спатканні з жанчынай, праз стрэсы, праз паразы. Пры гэтым Земан застаецца магутным і ў сольных рэлізах. Трэкі «Мы любім», «3 дні», «Будзе так», а таксама фінальныя кропкі альбома «Месца для вас» і змрочная «Чорная смала» паказваюць выключную працу з тэкстам. Беларуская лацінка ў яго выкананні гучыць маналітна, востра і вельмі пераканаўча. Аўтар рэфлексуе, разважае пра чалавечыя каштоўнасці, сацыяльныя праблемы і пакідае слухача адзін на адзін з глыбокімі высновамі. Гэта цэгла, з якой мы будуем гнеў. Гэта цэгла, з якой мы будуем жал. Гэта цэгла, з якой мы будуем. «Калектыўны захад» — гэта магутны, сталы і цалкам бескампрамісны альбом ад артыста, які дзесяцігоддзямі трымае марку і застаецца верным свайму стылю. Гэта камедыя і драма ў стылі порна. Гэта маньяк, які трымае нас за горла. Гэта калі застацца хочацца надоўга.